Najświętniejszym sakrament Cię pokinął nam uspamić swojej muki. Prosim Ciebie, da pomaży nam tak uszanować święte tajemnice Twojego ciała i krwi, jak my zawsze odczuwali w sobie flon Twojego odkupienia, jaki żywiesz i władarisz z Bogiem Ojcem jedności Ducha Świętego, Bóg raz u Ciebie i wieczny ja. Amen. Amen.
і навчитися, бо буде десь на початок жива шляху. Співається на так. Скорбный видя доля роса, тьма людей со всех сторон, жаждет видеть смерть Иисуса на кресте. И солдаты пробивали путь ему толпа кричит, а он молчит. И то же самое будет. Вот идет он, спотыкаясь, следы роски на спине, голова венком убита из шипов. О, Отец, пошли зову, шепчет он и падает, толпа кричит. Авария, доля роса, Божий Сын идет на казнь. За тебя он был на древах и вождем. Он оставил славу неба и идет спасать тебя. Апавия, доля роса, он идет спасать тебя. То есть таким так она поется. Я думаю, что еще раз мы пропоем первый куплет и тогда на второй перейдем. Скорбный вия. Жаждет видеть смерть Иисуса на кресте. И солдаты пробивали путь ему, толпа шумит, а он молчит. Вот идет он, спотыкаясь, следы роски на спине, голова венком увита из шипов. О, Отец, прости им злобу, шепчет он и падает, толпа кричит. Апавия, доля роса, Божий Сын идет
Отца и Сына и Духа Святого. Амінь. Panie, Ty skazał, kto хоче być moim uczniem, niechaj weźmie swój krzyż codziennie i idzie za mną. Хочу зараз пойти Твоими śladami i w duмкach kroczyć szlakiem Twojej muki. Тому дозволь, как живым образом повстало перед моей душою еще то, что Ты вытерпел для меня. Открой мои очи, докранися до серця, как убачив і глибоко усвідомив, як моцно Ти мене полюбив. Как я ушою душою звернувся до Тебе, мой збавця. Как покинув грех, який причинив Тобі горкі муки. Щиро шкодую за грехи мої, Пані. Хочу розпочати життя спочатку, з усією рішучістю, прагну сьогодні відправитися у шлях і йти за Тобою. Поможи мне так само побач с Тобою нести свой крыш. Твой полный волю шлях – это школа терпения, вытрымки и переодольвания себе. Открой мне мизерность мою слабость. Дай глубоко зразуметь мудрость этого шляху боли. Покажи, что ненавита я и ненавита теперь повинен робить. А потом узмоцни это разумение и зроби его пленным. Как поводле Его я поступал у житті. Ти за нас терпів од ран. Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація перша. Єсус осуджений на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ Крышнему пустаю, света купил Ты. Єсус стоїть перед судом. Його осуджують і лгуни. Суддя – чоловік без характеру. Судовий процес здесь над законом. Суд это обвящає Пана виноватым у тяжким злочинстве. Кара и гневная, и страшная одночасово. Єсус же ведає, якими чистими були завжди його намір, як полюбив він народ і іде на смерть для його збавлення. Страшная несправедливость и легкодумность этого осуджения, напевно, до глибини усколихнула серце Пана. Як же бунтувалося б моє почуття справедливості, коли б на мене нехто захотів скласти несправедливу кару? Як же обороняюся від нещастя, коли здається, що його не заслуговую? Але ж ведаю, накольки і в чим я виноват. Яким же болем могла протять Пана эта пародия суда? Але ён мовчить. Приймає осудження з відданням, бо в этом воля Отця. Бо тут справа нашого збавлення. Пане, Ти пішов перший і показав мені дорогу. Научи йти за Тобою, коли і до мене прийде подобна година. Коли буду вимушений слухати загади або попроки, сказані гострим тоном, відкрий мені, кольки в їх справедливості. Дозволь забыть то, что несправедливо. Коли некий обовязок будет сдаваться мне взносным, хочу бачить им волю Отца и быть ему послухняним. Коли придет терпение, но незаслуженное, научи мое сердце поддаться воле Отца так, як зробив это Ты. Коли нарешті споткає меня видовочная несправедливость, какая Твоя ласка допоможе мне замолкнуть полностью и оправдание свое покинуть Отцу. Ти за нас терпів од ран. Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація другая. Пан Єсус бере криш.
Jezus прийняв його мовчки, одразу приносять крыж. Осужденный сам повинен нести его на место исполнения присуду. Пан бере на себе инструмент мучения, не дозволяя, как бездумно ему склали его на плечи. И он сам рашуча отдымая его, и это не некая игристая экзальтация. То, что зараз отбудется ясно и выразно во всей своей грозности, стоит перед душой Иисуса. У него нема ніяких ілюзій, але тое, що їм керує, это не шалёная розпач. Внутренно пан цалкам свободны, позбавлены жахливого страху. У крыжы он бачить наручение Айца и наше избавление, и прагне его всеми силами своего сердца. Тому его душа не затуманенная и свободная. Выходить насустрач крыжу и свядомо его обдымает. О, Пане, у годину спокою и бесклопотности не складно сказать, я готовы на все, чего хочет Бог. Однако же, чим інакш бути сапраўды готовым, коли з'явится крыж. Тады сердце слабее и боится, человек забывая про свою готовность до добра. Пане Езу, да поможи мне вытрывать, коли прийде гэтая хвилина. Коли она не настала, прагну быть готовым. Учини мяне моцным и великодушным, как не кричал и не уздрыгался перед тем, что повинно статься. Хочу глядеть с отвагой и распознать в этом заклику Айца. Дай мне таки довер, как и гэтае терпение посприяло добру. Узмоцни мяне, как усё принял спокой. Только так можно переодолеть шмат горечи. Ты за нас терпел от рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus padає pierwszy raz. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бога свыше муку свою, света купил Ты. Jezus усю ніч був позбавлений сну, а з вчорашнього дня нічого не їв. Його тягали до одної лави до другої, його послабила боль, страта крові, був катований про людську подлость. Пан страшно вичерпан. Крыж для його занадто тяжкий, ноша переростає його сил. Певний отрезок шляху Єзус з дрижачими коленями тягне на собі крыж, покуль не спотикнувся об камінь. А може, його нехто піхнув на толпі, і він упав. Якими безлітосними можуть бути люди в такі хвилини. На Єзуса, який лежить на землі, як град сиплються прокльони, здеки удари. Переодоливши себе, Єзус устає з землі, з тяжкостю кладе крыж на зранене плечо і іде далі. Пані Єзу, крыж занадто тяжкий для тебе, однак ти несеш його, бо гэта жадає Отець для нас. Тяжар переузыходить твои силы, однак ты не откидаешь его. Падаешь, але подымаешься знову, несешь далі. Дай мне ласку разумения, что кожное сапраўдное терпение ранее и позднее станет для наших плеч незносно тяжким. Однак же мы створены не для терпения, а для счастья. Кожный крыж колисти подастся нам не по силам. У вынику з'явятся знемоглые, полные тревоги словы «больше не могу». Пане, силою Твоей терпливости и любови да поможи мне в такую годину не упасть духом. Ты ведаешь, как моцно можно притиснуть крыж. Тому не осуджаешь нас, коли слабнем, и да помогаешь и снова устать. Обнови меня в терпливости, наполни мою душу свою силой.
wtedy ustanie na znów, weźmie swój ciężar i pójdzie dalej. Ty za nas cierpiły rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus zустрічає свою мать. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Oraz wyszli muku swою, świat odkupił Ty. Напевно, чекала на одним со скрижавання вулиць і тепер виходить на його шлях. Маті і син. Не кажуть нічого. Повний сум. Одни у світі, не глядячи на дикий натовп вокруг. В очі у очі. Серця до серця. Колькі любові і болю передають одно другому їх позірки і душі. Її душа повна сили, делікатності і глибині, тільки любов. Вона обороняє обраная серед кущів, найближайшая Богу, не мела ніякої пальов. На самой глибині пронизывал її боль. Это была довгая, хоч вонкова й короткая хвилина. І ось позірк Пана каже, маті, гэта повинно статься. Так, дитя, гэтага хоча Отец і хочаш ти, тому нехай так станеться. Пане Єзу, найдорожейший Пане, гэта я виноват у Твоей горечи. Дзеля мяне Ты адышоў ад маці. Нехай гэтая ахвяра, Пане, не будзе мною змарнавана. А будзіў ва мне гатоўнасць на яе, калі Бог пакліча мяне, а сэрца будзе здаволена людзьмі. Навучы мяне пераадольваць чалавечы страх, калі будзе перашкодай вызнавання Цябе. Навучы мяне свабодзе ад людскіх меркаванняў. Калі яны захочуць зняахвоціць мяне перад выкананнем абавязкаў. Навучы мяне быць мацнейшым за чалавечую любоў, нават калі б была надзвычай вялікай і чыстай. Аберагай, калі апынуўся пад пагрозай непаслухмянасці Табе. Але навучы рабіць гэта так, як рабіў Ты, у любові. Не жорстка, не бязлітасна, а лагодна і далікатна. Я ўпэўнены, што калі дзеля Цябе трэба будзе прычыніць боль любові, яна памножыцца ў Табе. А хто страціць дзеля Цябе, атрымае ў 1000 разоў больш. Ty za nas cierpiły rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 5. Симон Киринеєць допомагає Єсусу нести. Кланяємося Тебе, Пане Єсу Христе. Oraz wyszli muku swою, świat odkupił Ty. Коротке ім'я була Пана любов Маті. Але і гэта повинно скончитися. З яшчэ большай горыччу адчувае зараз суровасць атачэння. Удвая мацней націскае крыж. Пакінуты. Тыя, хто яго любяць, бяссільны. Тыя, хто маглі б дапамагчы, не хочуць гэтага рабіць. Калі жаўнеры бачаць, што сілы ўжо не хочуць слухацца яго, затрымліваюць сяляніна па імені Сымон. Ён павінен дапамагчы несці крыж. Але не хоча. Сам стомлены, галодны і хоча ісці дамоў. Хоча ісці спаць. Чаго гэта ён павінен яшчэ больш стамляцца з нейкага там бунтара? Упіраецца. Змушаюць. Раззлаваны забурэннем бярэцца за крыж. Што ж гэта за дапамога?
Jezus по-ранейшему цалкам самотny, полностью один в этом страшенном становище. Только Отец прийде. Пане, колькі людей атрымалі ад Цябе дапамогу, а цяпер усе пакінулі Цябе. А Ты трываеш далей для мяне, каб быць для мяне дарогай і сілай. Таму, калі я сам калісьці апынуся сярод цярпення, прагну успомніць пра Сымона з Кірынеі. Як жа часта чалавек адчувае сябе самотным у хвіліну выпрабавання, адзін на адзін са сваім болем. І ніадкуль няма дапамогі. Адзін у цярпенні духа, а іншыя гэтага не разумеюць. І калі прыйдзе да іх са сваёю бядою, іх абліччы выразна прамаўляюць, які ён недарэчны. Пане, будь са мною такія хвіліны. Дапамажы адолець самотнасць і не упасці духа. Не трэба мне адразу ж бегчы на дапамогу іншых. Я павінен вучыцца трываць толькі з табой адным. Калі ж я зразумею, што кожны ў сваёй бядзе самотны, што ніводзін чалавек не можа дапамагчы іншым, то я сам павінен з усім справіцца, але дай мне адчуць, што ты са мной. Дазволь мне ўсвядоміць, што ты верны і не пакідаеш мяне ніколі. Ty za nas cierpiała Pana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 6. Weronika wycieraje twarz Jezusa. Kłanię się Tobie, Panie Jezusie. Бога свыше муку свою, свет откупил Ты. Jezus покинутый усилий. Вокол только бездушность, ворожий настрой, безлитостность. Знясленный прагой и болем, ослабленный до опошних межаў тела и духа. Крыш тягне до земли страшенным тяжем. Jezus адчувае, што ўжо млее, перад вачыма ўсё кістаецца. Хтосьці іншы крочыў бы далей у поўнай роспачы, ні на што ўжо не звяртаючы ўвагу. На падыходзячую з хусткай Вераніку не быў бы ў стане нават зірнуць. Кістаючыся мінуў бы яе шляпы і глухі. Jezus цяжка стогне пад крыжам, аднак сэрца яго настолькі далікатнае і ўражлівае, што нават цяпер дацэньвае жэсты Веранікі і па-божаму ёй адудзячыць. На хустцы Веранікі, якою яна выцерла твар Езуса, ён пакідае адбітак свайго Божага аблічча. Пане, якое ж моцнае твоё сэрца і адначасова далікатнае. Толькі ты свабодны сярод людзей, нявольнікаў жыцця і цярпення. Ужыві таксама мяне свабодным, калі буду стаяць, заглыблены ва ўласнае цярпенне, сляпы і абыякавы да людзей вакол сябе, захавай яснасць майго бока і свабоду сэрца ад эгоізму, які моцна раніць менавіта светляча. Дапамажы мне не думаць усцяж толькі пра сябе. Не маю права нічога патрабаваць ці быць цяжарам для іншых, парушаць радасць іншага тым, што мне цяжка. Навучай мяне заўважаць кожную дробную паслугу любові, навучай дацэньваць яе і быць удзячным. Так, трэба навучыцца быць карысным для іншых. Чалавек хутчэй перамагае свае цярпенне тады, калі, нягледзячы на пакуты, дапамагае іншым. Навучы мяне думаць пра іх і разумець. Пакажы, як здабыць іх давер, як сказаць добрае слова, суцешыць, падтрымаць і дапамагчы. Ty za nas cierpiała
Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог воскресший муку свою, свет откупил Ты. Симон, може, одразу й не зрозумів, навіщо все це. Роззлований пішов далі своєю дорогою. Єсус знов один серед безлітосного натовпу. Напевно, одійшов від своєї матері, гучні повтякали. Ніхто не допомагає йому в його житті. А криш так моцно притискає, але ще більше його притискає вся эта неудячність на Бога. З найчистішою любов'ю обвящав їм Божа младость. Може, не один з тих, кого він неколи оздоровив чи накормив, знаходиться зараз тут. А тепер, похинаючи шкуркою, бицем би він був їх затятним городом. Бо ж це правильна причина, чому Єсус другий раз падає на землю. И он их збавил навіда простое, что и они ему причиняют. С тяжкостью встает другий раз и идет далее. Пане Єзу, дай зрозуміти, яка это великая справа терпеть за інших. Весь твой боль скрывая в себе таємничую радость, что ты ведаешь, что с этого боли заходит благословение, избавление для нас. Ти ж і я не змогу терпеть таким чином. Ти ж не змогу зносить того, що мене забиває для інших. Мої клопоти, праця, мой боль. Ти ж не могу у єдності з твоїми збавчими терпіннями занести в оферу небесному Отцу. За всіх, кого люблю, за всі несправедливості в великом світі, за все, що великое, чистое, святое, але знаходится в небесвеце. Напомни, глубокой надеей мое терпение, что у них есть сенс, что оно станет благословением для інших, что оно удельничає в моці терпінню збавиться. Закликає Божию ласку до інших і допомагає там, де ніщо вже допомогти не може. Пане, прошу Тебя всем сердцем, дай мне это разумение и веру. Возьми и меня в таямницу Твоего терпения. Дай моц, как мое штоденное помирание имело сенс у Тебе. Ты за нас терпела рано, Змилуйся над нами. Стация 8. Победус утешая Иерусалимских жаншин. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог воскресший муку свою, свет откупил Ты. І гэтая стацыя аб'яўляе великодушнасць Езуса. Падумай, як ён адчувае сябе ў гэтую хвіліну. Галава скалечана цернем, цела порвано глыбокімі ранамі, абліваецца пякучым потам. Валь, што падае пад цяжарам крыжа, вакол толькі нянавісці, здзекі, а наперадзе страшны канец. Калі б я быў у такім жахлівым становішчы, прыйшлі б людзі з вялікім лямантам і крывадушнымі словамі спачування, падобна звычаю лямантаваць над памерам, ці ж не выбухнуў бы я шароным гневам. Душа Езуса, аднак не паддаецца гневу, ён не страчвае панаванне над сабой. Хоць усё ў ім дрыжыць ад болю, ён спакойна, мужна размаўляе з жанчынамі і выконвае сваё пасланніцтва. Навучае і указвае на тое, што сапраўды цяпер важна. У кожнага бываюць хвіліны, калі прыгнятаюць цярпенні і ўсё дрыжыць пад іх цяжарам. Нервы не слухаюцца, і вельмі складана іх утаймаваць, каб не выбухнуць. Мучэнне ўдвая большае, калі акружэнне катуе яшчэ бездушнымі абыякамі паводзінамі.
Калі са мной калісьці гэта здарыцца, дапамажы мне, Пане, захоўваць спакой. Сілаю Твоей цярплівасці хачу узмоцніцца. Хачу заставацца зычлівым для іншых, нават калі будуць дурныя і нячулыя. Хачу далей з любоўю служыць сваёй працай, выконваць сваё пакліканне нават тады, калі мне дрэнна і балюча. Ty za nas cierpiała rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 9. Jezus падає третій раз. Кланяємося Тобі, Пане Ісусе Христе. Бога скриши муку свою, свет откупил Ты. Одразу після другого падіння Єсус не витримує тяжару і падає третій раз. Що можна сказати, глядячи на такі мучення? Любые слови будуть тут пустыми. Паспрабуй увайсці ў тое, што ён адчувае. Ён смяротна змучаны, як гэта падаць пад такім цяжарам і ў такім асяроддзі. Сілы Езуса на мяжы, аднак, нягледзячы на гэта, ён зноў падымаецца і нясе крыж да мэты. Там, аднак, яго чакае не ратунак, а смерць. Езу, Ты ува мне, а я ў Табе. Толькі з Табой магу знайсці яшчэ сілы, каб вытрываць у цярпенні нават тады, калі здаецца, што больш ужо не магу. Толькі з Табой магу выканаць абавязак, нават самы нязносны. Дапамажы, каб у выпрабаванні не згубіў сэрца. А калі знясілены упаду, дапамажы зноў паўстаць. 3 разы Ты падаў і 3 разы ўставаў. Дай зразумець, Пане, што не жадаеш таго, каб мы ніколі не былі слабымі, але хочаш, каб мы заўсёды ўставалі. Дай мне зразумець, што ўсё нашае зямное жыццё — гэта пастаяннае ўставанне, няспыннае пачынанне ад пачатку. Ty za nas cierpiała rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Z Jezusa zdzierająca dzień. Kłaniaемся Тобі, Пане Єсу Христе. Бога скриши муку свою, свет откупил Ты. Усё забрали яго свабоду, яго сяброў, яго дзейнасць. Зараз забіраюць і адзенне, якое прыкрывала яго цела. Аголены, выстаўлены на асмяянне. Кожны можа глядзець на яго і здзекавацца. Усе, хто калісьці лічыў яго вялікім прарокам, праслаўляў як месію, усе сябры, людзі невядомыя, увесь народ бачаць яго выстаўленым на прыніжэнне. Моцная душа Езуса глыбокая, бязмежна высакародная і далікатная. Яго надзвычай тонкае адчувальнае пачуццё ўласнай годнасці цяпер паліць яго жарам полымя ганьбы. Аднак ён нязломна трывае у волі Божай і ўсё зносіць. Нагадай мне, Пане, гэтую горкую гадзіну, калі падобнае стане ў маім удзелу. І давядзецца зносіць паклёпы, калі забудуць маё добрае імя, калі мяне не будуць разумець нават блізкія і захочуць беспардонна зазірнуць у мае думкі. Ты выцерпіў дзеля мяне невымоўную ганьбу. Праз тваю ахвяру учыні мяне моцным у такую пеўню. Бог ведае праўду, і гэта будзе маёй апорай.
мой гонар у яго апецы, ён апраўдае мяне ў адпаведны час. Не дапусці, каб я быў цярплівым, каб адплочваў злом за зло, паклёпам за паклёп тым, хто парушыў мой гонар. Дапамажы мне застацца праведным і ў спакоі давяраць табе. Ты за нас терпел от рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Ukrzyżowanie Jezusa. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бо раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Тое, што зараз адбываецца, настолькі страшна, што хацелася б уцячы, схавацца, каб не бачыць, як прыбіваюць яго да крыжа і ўздымаюць на іх. Пане мой, збаўца. Але я не маю права уцячы, я павінен застацца тут. Ён церпіць дзеля мяне. Па дарозе Езус мог яшчэ прынамсі ісці, рухацца, рабіць высілкі. Цяпер усё спынілася. Не можа нічога, як толькі вісець і трываць у цярпенні. Боль у прабітым целе, у галаве, ва ўсіх глыбокіх ранах становіцца больш пякучым. Усё больш мучыць смага, усё цяжэйшая трывога і нязносны цяжар сэрца. І нічым не можа сабе дапамагчы, не можа рухацца, не можа нічога рабіць. Толькі цярпець і адчуваць, як набліжаецца смерць. А гэтыя людзі вакол. Ненавісць і здзекі ворагу. Шаноўная жорсткасць натоўпу. О, Пане, прабач мяне, грэшна. Это я вінаваты ва ўсіх тваіх муках. Не дапусці, каб твоя мука была для мяне страчана. Учыні, каб яе Божая сіла і цярплівасць ажыві ува мне. Для кожнага, калісьці прыходзіць гадзіна, калі нічога ўжо больш не можаш зрабіць. Калі не можаш ачысціць сваё добрае імя, не можаш злагодзіць свой боль, не можаш знайсці выйсце са сваёй бяды. Перш за ўсё так здараецца, калі прыходзіць цяжкая хвароба, калі ведаеш, што ўрач ужо бяссільны. Это і ёсць час, калі чалавек прыбіты да ложка цярпення і не можа сабе дапамагчы. Можа толькі адно — сэрца і волю засяродзіць на Богу. Моцна прытуліцца да волі Айца. Ціха трываць і цалкам аддаць яму ўсё, добры ці дрэнны канец. Калі надыходзіць такая гадзіна, тады са мной ты, Пане. Я ведаю гэта. Тады мой моц твайго крыжа ува мне і ўзмацняе мяне. Ты за нас терпел от рана, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Pan Jezus помирая на крыже. Кланяем się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Jeszcze 3 godziny pokutuje Jezus. Wziął na siebie naszą winę i sam хоче з нею стати перед трибуналом Божої справедливості. У повній одиноті сам здійсняє эту справу перед Богом. Що відбулося в той момент у душі Ісуса, этого не ведає ні один чоловік. З цього виривається крик: Боже мой,
Чаму ж ты мяне пакінуў? Ніхто не зразумее таямніцы, як Сын Божий можа быць пакінуты. Адно толькі можам сказаць. Дагэтуль сэрца яго адчувала блізкасць Бога, яго суцяшэнне і апору. Цяпер яго страчвае нават гэта. Цалкам самотны, пакінуты ўсімі, адзін стаіць з нашай віною перад Божай справядлівасцю. Адно толькі трымае яго вернасць, посланніцтва да Отца і любоў да нас. В этой любови он вынішчаецца ажно пакуль не исполнится ўсё. Исполнилось. Прославляю бясконцую Божую справядлівасць, перад якой стаю грэшны. І Цябе, маю слаўцу, які замяніў мяне перад Божым трыбуналам. Пане, Ты мяне выбавіў. За гэта складаю Табе ўдзячнасць з глыбіні сэрца. Ты паказаў мне, як зносіць уласнае цярпенне, як мне іх перадолець любоўю. Знесці іх магу толькі тады, калі прыму іх з рукі Айца, як Ты. І перамагчы іх магу толькі тады, калі ўчыню іх благаслаўленнем для іншых, як зрабіў гэта Ты. Але вытрываю іх і ахвярую Айцу за тых, каго люблю, за ўсіх, каму хачу дапамагчы, тады маё цярпенне будзе ўдзельнічаць ва ўсемагутнасці Твайго цярпення. А калі здарыцца са мной так, што не змагу ўжо больш нічога зрабіць і адчую сябе непатрэбным на гэтым свеце, тады сапраўды змагу ўчыніць справу найвышэйшую. У еднасці з Табой аддаць за іншых маё цярпенне, маё бяссілле. Толькі з Табой можна сапраўды перамагчы цярпенне і смерць. Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стаття 13. Єсуса здимають з крижа. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Бог воскресший муку свою, свет откупил Ты. Скончилося терпіння Пана. Мёртвый. Цудоўная справа Бога – гэта як квітнеючае жыццё, поўнае ўсякай сілы і ўсякага багацця, поўнае моцы далікатнасці, знішчана. Мяркуючы па-людску, перад Езусам было яшчэ цэлае жыццё. Колькі ён яшчэ мог бы стварыць, колькі ісціна мог бы яшчэ навучыць, колькі мог бы зрабіць і дапамагчы людзям. Якая ж Божая поўня жыцця заквітнела б з яго, калі ён пражыў чалавечы век поўнасцю. І вось усё растаптана. Але менавіта гэта ёсць дурнота крыжа. Зерня, кінутая ў зямлю, павінна памерці для таго, каб паўстала з яго найвышэйшае жыццё. А тыя, хто яго ўтоптвалі ў зямлю, бязвольна сталіся сейбітамі збаўлення. Пане, вось ён адказ на дакучлівае пытанне, навошта цярпець? Чаму неабходна цярпець, калі ўсё імкнецца да шчасця і творчасці? Навошта смерць? Чаму трэба адыходзіць, калі жыццё яшчэ не пражыць? Чаму трэба аддаць тое, што так каштоўна? І тут тлее, распадаецца ўся людская мудрасць. Толькі ў крыжы ёсць адказ. Зерне не дасць плоду, пакуль не памрэ ў зямлі. Усе нашы цярпенні, наша ахвяра і смерць – гэта нябесная сяўба. Калі мы з'яднаны з Божай воляй, то ўзрастае новае жыццё для нас і для іншых. Так хачу верыць, так давяраць і трываць пры Богу, каб таксама і маё жыццё, маё цярпенне і смерць прынеслі вечны плод.
14. Jezusa kładuć u grobnicy. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz pyszny muku swою, свет откупил Ты. Józef z Arymatei захинаje тіла Пана у Ільняної Палови. Кладуть Єзуса у гробницю. Уваход завалюють тяжкою плитою і сумне виходить домой. Що затихло. Вздыхаем с полегкой, что страшенная мука нарешті за нами. Глибокий супокой лег вокруг самотной могилы. Это супокой исполнений. Той, кто там спочиває, с Божей верностью довел до конца ущо, что Отец ему доручил, а зараз odpoczywaje, здійснивши справу. І ось нам здається, быццам вакол гэтага тихого месца ужо адчуваюцца проблески надыходзячага цудоўнага хараства Вялікай ночы. Вучні, правда, гэтага не адчуваюць. Яны страцілі усялякую надзею. Для іх цярпенне і смерць Вялікай Пятніцы выглядае як канчатковае, фатальнае паражэнне. Аднак хутка ім аб'явіцца Пан, зяючы сілаю і святлом, а яны пазнаюць, што Месія павінен быў усё гэта выцерпець, каб увайсці ў хвалу сваю, і што яго смерць была платаю за наше жыццё. Гэтая радасная вестка ў Пане, якую ты прынёс усім, сведчыць аб тым, што ўсё, крыніца благаслаўлення і нават смерць, сяўба новага жыцця для таго, хто з'яднаны з табой. Дазволь мне гэта зразумець. Учыні, каб гэтае перакананне ажыло ўва мне, калі прыйдуць змрочныя гадзіны. Тады пераканаюся, што такім чынам магу не толькі знесці цярпенне, але і перамагчы яго. У табе адчую сілу, каб справіцца з гэтым. Адчую, як з кожнай пройдзенай цемры зяе бляск святла Пасхі. Зразумею, нарэшце, не тое, што той, хто так з табою жыве і церпіць, той нават у горычы удзельнічае у тваім супакоі. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ну ось, Пані Єзу, зараз випускаєш мене са святого кола свого терпіння. Знов вертаюся в моє щоденне життя. Ти навчив мене, що терпіння наше – це не понурая безвиходність, супроть якої даремно бунтуємося, або яка доводить нас до падіння духом і розпачу. Вино горкое, але походить от Бога, його призначення стать нашим збавленням. Ти навчив, як нести свій криж з довіром Богу і любов'ю до Отця. Ти навчив, як переодолювати терпіння, з любов'ю ахвяровувати його за інших. Запиши эту святую правду глибоко у моїм серці, как ніколи та її не забывал. І оживи її особливо тоді, коли прийде година випробування. Тоді успомню тое, що ти сказав мені сьогодні, і так буду чинити.
реалізації крижового шляху нашого Збавці Ісуса Христа, можемо отримати відпуст і керувати його у інтенсії, очі спамірували, як був свої інтенсії. Тому молимося так само у інтенціях Святого Отця. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Аминь. вітай Марія, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Як была сподвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь.